Книга Выходу, раздел 14. «І сказав Господь Моїсею, говорячи, скажи синам Ізраїля, хай, звернувшися, стануть яны лагером пад мясцовасцю Пігахірот, што паміж Магдолом і морам, насупраць Баал-Сефона. Насупраць яго раскладвайце лагер над морам. І скажа фараон пра сыноў Ізраіля, яны блукаюць у зямлі гэтай, замкнула іх пустыня. І я зраблю цвёрдым сэрца яго, і ён будзе пераследаваць вас. І я услаўлюся на фараоне і на ўсім войску яго. І хай ведаюць егіпцяне, што я Господ». Яны так і зрабілі. І паведамілі царю егіпецкаму, што ўцёк народ. І змянілася сэрца фараона і паслугачоў яго адносна народа, і яны сказалі, што гэта мы зрабілі, калі выгналі Ізраіль, каб ён не служыў нам. Таму фараон узяў з сабою калясніцы і ўвесь свой народ, і ўзяў ён 600 калясніц адборных і ўсе калясніцы, што былі ў Егіпце, і на кожнай калясніцы былі воіны. І зрабіў Господ цвёрдым сэрца фараона, цара Егіпта. Ён пачаў пераследаваць сыноў Ізраіля, але яны выйшлі пад рукою ўзвышняю. І паколькі егіпцяне, усе коні і калясніцы фараона, конікі і войска яго ішлі па слядах тых, хто быў наперадзе, яны заспелі іх у лагеры над морам, пад Пігахіротам і насупраць Баал-Сефона. І калі наблізіўся фараон, сыны Ізраіля, паднімаючы вочы, убачылі егіпцян за сабою і вельмі спалохаліся і пачалі клікаць Господа. І казалі Маісею, «Магчыма, не было магіл у Егіпце, таму ты прывёў нас, каб мы паўміралі ў пустыне. Што гэта вы зрабілі, вывеўшы нас з Егіпта? Ці ж не тую самую размову вялі мы з табою ў Егіпце, гаворачы, пакінь нас, каб мы служылі егіпцянам, бо значна лепей было служыць ім, чым прападаць у пустыне». Але Маісей сказаў народу, «Не бойцеся, стойце на месцы і ўбачыце збаўленне Господа, якое учыніць ён вам сёння, бо егіпцян, якіх цяпер бачыце, ужо ніколі не ўбачыце давеку. Господ будзе ваяваць за вас, а вы будьце спакойнымі». І сказаў Господ Маісею, «Чаму прызываеш мяне? Скажы сынам Ізраіля, хай ідуць. А ты падымі кій твой і выцягні руку тваю над морам, і раздзялі яго, каб прайшлі сыны Ізраіля праз сярэдзіну мора па сухім. А я зраблю цвёрдым сэрца егіпцян, каб гналіся за імі, і услаўлю сябе на фараоне і на ўсім войску яго, на калясніцах і на коніках яго. І хай ведаюць егіпцяне, што я Господ. Калі услаўлюся на фараоне, на калясніцах і на коніках яго». І уздумаючыся анёл Божы, які ішоў перад лагерам Ізраіля, пайшоў за імі, і разам з ім слуп воблачны, пакідаючы іх наперадзе, стаў за імі. І стаў паміж войскамі егіпцян і лагерам Ізраіля, і быў хмарай цёмнай, і тою, што асвятляе ноч, так што яны не змаглі падысці адзін да аднаго за ўвесь час ночы. І калі працягнуў Маісей руку над морам, Господ адагнаў яго, бо дзьмуў гвалтоўны і сухі вецер усю ноч і ператварыў яго ў сухую зямлю. Вада раздзялілася, і пайшлі сыны Ізраіля праз сярэдзіну мора па сушы, а вада была быццам мур, з правага і з левага іх боку. І пераследуючы іх, егіпцяне пайшлі за імі, уся конніца фараона, калясніцы яго і конікі праз сярэдзіну мора. І ўжо прыйшла ранішняя варта, і вось Господ, назіраючы за лагерам егіпцян праз вогняны і воблачны слуп, збянтэжыў войска іх. І затрымаў ён колы калясніц так, што з цяжкасцю рухаліся яны, і казалі егіпцяне, «Уцячэм ад Ізраіля, бо Господ змагаецца за іх супраць нас». І сказаў Господ Маісею,
выцягні руку сваю над морам, каб нахлынулі воды на егіпцян, на калясніцы іх і на конікаў. І калі выцягнуў Маісей руку над морам, яно на світанне вярнулася на ранейшае месца, і на уцякаючых егіпцян нахлынулі воды. І апусціў іх Господ у сярэдзіну хваль, і нахлынулі воды і пакрылі калясніцы і конікаў усяго войска фараона, якое, гонячыся, увайшло ў мора, так, што ні адзін з іх не застаўся жывым. А сыны Ізраіля па сухім перайшлі праз сярэдзіну мора, і воды былі для іх як мур з правага і з левага боку. І ў той дзень вызваліў Господ Ізраіль ад рукі егіпцян, і ўбачылі яны мёртвых егіпцян на беразе мора, і магутную руку, якую выявіў Господ супраць іх, і ўшанаваў народ Господа, і паверылі Господу і Маісею, паслугачу яго.